Вітанкі. Так, гульня ўжо мусіла пачацца, і стрым таксама мусіў пачацца. Зараз паглядзім. Ці спрацуеш ты? Зрабі бждыньк. О, зрабіў бждыньк. Файна. Халера. Я ўсё ж такі забыўся штосьці зрабіць. А калі дакладна, гэта не першы стрым, а другі стрым. Другі. Во. Ці выправіцца яно? Зараз паглядзім. І яшчэ, што я мушу зрабіць? Я мушу зараз зайсці ў чатик і закінуць спасылку на да халеры пераклад. І гэты пераклад замацаваць. Копіюем ссылку. Спасылка на пераклад. Ух. Робім вось так. І гэта замацоўваем. Во. Вітанкі. Пані Тацяна. Нібыта ўсё працуе, то бок час ісці ў гульню. Зараз паглядзім. Так, все ўжо пачалося. Я паслухаў учорашні стрым і выявілася, што мяне было чутна занадта гучна. У той час, як гульню было чутна занадта слаба. Я дужа праз гэта злы, таму што гульня гучыць піпец як прыгожа, і ў першую чаргу трэба слухаць яе, а не мяне. Таму што тое, што я тут усялякае кажу, гэта просто лухта не абавязковая. А вось гульню чуць абавязкова. Зараз што мы чуем? Зараз мы чуем піпец якую цішыню. Калі б я ўначы патрапіў бы ў метро і ў гэткай цішыні па яму хадзіў бы, то гэта было б трындзец. О, не халеры сабе, зараз я паслухаю. Раз, два, тры, раз, два. Ну, нібыта нармалёва ўсё. Зараз спытаюся ў ніндзі. Зараз асістэнтка тут мне дапаможа, яна паслухае. Вось мы памахаем да халеры металічнай трубой, каб быў гук. І ад гуку... ўжо добра? Файна. То я ўжо напужаўся, таму што праблемы з гукам гэта максімальна непрыемныя праблемы для кожнага стрымера. Асабліва, калі ходзім вось у гэткай да халеры цішыні. Так. І, вядома, цішыня гэта не назаўжды. Ля стамілася наша Хізер.
Что у ей со здоровьем? Со здоровьем, остается все нормалево. Ага. Ланцуги злучаюць дзверы, узмоцненыя нітамі і арэхам. Зноўку арэх, які нельга выкруціць сваімі ўласнымі рукамі. А я нагадаю, што гэтая гульня пра хорар дзявоч, то бок. А, вось вебка вісіць, халера, выбачаюся. О, все, не вісіць. Дзякую. Дык вось, у нас тут ёсць дзверы, узмоцненыя арэхам. І гэта ўжо другі арэх, які нам сустракаецца падчас праходжання. І відавочна мы праблему арэха будзем вырашаць з дапамогай архакола. І ўжо другі раз. Ой-ой-ой. Фішка ў тым, што гульня пра хорары дзявочыя, таму што гульня ў нас, галоўная гераіня ў нас дзяўчына. І гэта відавочна намер распрацоўшчыкаў. То бок шмат якія дзявочыя праблемы можна вырашыць з дапамогай архакола. І гэта відавочна намер. Я зноўку выйшаў. Ні халер не бачна. Сабака адзін, таму хуценька яго б'ем. Таму што я чую, што там непадалёк ёсць яшчэ. І пакуль у нас тут ён адзін, яго трэба хуценька забіць. Вось цяпер метро піпец якое непрыемнае. Абсалютна цёмна, брудна. І нехта там рыкае на суседняй платформе. І незручная камера. Можна мне наперад паглядзець? Наперадзе ні халеры не бачна. Гэта не платформа, гэта нейкая лякапцы. Гэта мы перайшлі на другую платформу зараз, я так разумею. Як цёмна і ціха. Людата. І ў гэтай цемры нам трэба сачыць, па-першае, за ворагамі, па-другое, за тым, куды паглядзіць нашая Хейзер. Ауч. Ні халер не бачна. Ауч. Яшчэ раз атрымалі ад сабака. Дзе ён там? Дзесьці адсюль рыкае. Ауч. І ось куснула і збегла. Скатыняка. Іх тут дзве. Халера. Хутенька б'ем. Ох, нас зараз заб'юць. Ой, там штосьці зусім дрэннае гучыць. Так, бяжым, бяжым, бяжым. Збеглі. Зараз, ох! Якія тут капцы робяцца. Не, з імі змагацца не варыянт.
тут я не бачу нічога карыснага, што трэба падабраць. Трэба спрабаваць проста збегчы. Ні халеры мы перабеглі. Што тут робіцца і куды бегчы, незразумела. Вось закрыты пераход на другую платформу, але магчыма можна паспрабаваць ось з іншага боку падысці. Для капцы як боляча і непрыемна. Ідзі ў сраку. Оп. О, ёсць. Але ён ідзе ўніз, не ўверх. Вітанкі, Хафхамфер. Прыехалі. Ты шо? Ты бачыў гэтае метро? Гэта нейкія капцы. Гэта пераходы. Там трындзец, якая лухта дзеецца. І вось мы зноўку бярэм арэхакол. Кастрычніцкая, купалаўская, ведаеш, яна дастаткова простая. А тут піпец. Так, паглядзім на мапу, зразумела, паглядзім на здароўе, трошкі дрэнна, я б сказаў. Куснули собаки. Куснули скотыняки. Все, хутенько бежим. Идите в сраку. Я не бачу, ні халеры не бачу. Ось нам сюды. Хух! Магчыма. Калі будзе сустракацца 3 лініі, то яно вось будзе адчувацца хутчэй за ўсё сапраўды цяжка. І вось мы прыйшлі да нашага ўжо другога за гульню арэха і будзем вырашаць праблему арэха з дапамогай арэхакола. Все, проход адкрыты. А куды? Куды мы ідзем? Зноўку на платформу 2. На халеры нам на платформу 2. Мы толькі што там былі. Вітаначкі. Дзякую за фоллоу, дарэчы. Я бачыў, што учора падпісаліся. Мроя палае агнём. Гля, іх не хоча сюды ісці. Мы выйшлі з іншага боку. Так, так. Вось там нейкая сценка перашкаджае. А мы выйшлі з іншага боку. Спадзяюся, тут сабакаў не будзе. Ці кагосьці хужэй. Тутака у нас стаіць... Ля, вы чулі гэтую халеру? Тутака у нас стаіць... Да халеры цягнічок. Можна ў яго вайсці? Можна. А паглядзець наперад можна? Ага. Тутака у нас адсылка на першы ці на другі тэрмінатар. У скрыні для кветак ляжыць драбаш. Хе-хей, драбаш, гэта файна.
Драбаж гэта файна, і гэта азначае, што нам зараз будуць накідваць больш складаных ворагаў. Другі, ну ось. Адразу возьмем яго, каб не эканоміць дарма набойчыкі, каб не скардзіўся Хефхамфер. Так, тут только у нас 6, і яшчэ ў кішэнях ляжыць 12, то бок у нас 3. Ну так. У нас 3 поўныя абоймы. Але куды цяпер ісці? Ох. Дарэчы, вораг. Не дуже хочацца вытрачаць набойчыкі, але... Воу. І халеры сабе ён. Можна мы яго даб'ем? Ён нешта не надта забіваецца. А яго ўжо ўвогуле можна забіць? А можа ідзі ты ў сраку? Мы зараз пойдзем сюды. Не, хопіць, мы на яго вытрацілі да халеры набойчыкаў без таго. Няхай жыве. Мы выйшлі ў вось гэты пераход. І ў гэтым пераходзе зараз паспрабуем выйсці на платформу 3. Я нагадаю, нам трэба на платформу 3, каб паехаць да хаты. Асцярожна глядаем усё, што робіцца наўкол. І тыркаемся ва ўсе дзверы. Так, гэта платформа 4, а нам на 3. Тут больш нічога няма. Некія дзверы зачыненыя. Ох, я спужаўся трошкі. Дзякуй, коткі. У нас тут даволі напружана, і я нервуюся, не гледзячы на тое, што ў мяне ў руках стрэльба. Дзе мы апынуліся? Мы апынуліся на платформе 3, і там нехта рыкае. Добра, зараз. Вазіцы пап'ем. Я, вядома, сабе ў навушніках зрабіў паграмчэй, таму што, па-першае, гульня добра гучыць, тут ёсць што паслухаць. Па-другое, атмасфера. Ля, вы толькі паглядзіце на гэтае да халеры метро. І там хтосьці рыкае. Можна паглядзець? А, ось, там сабакі ходзяць. Сабакі. А, там можна прайсці.
Я паспрабую, окей. Ля, які гук прыемны. Не думаць аб дрэнным, не думаць аб дрэнным. Ауш, нас збілі з ног. Бяжым. Рэтрыт. Не ведаю навошта, але мы забеглі сюды. А, тут бачце, ёсць пераход з платформы 3 на платформу 3. А навошта? Гэта нейкія розныя платформы мусіць. Давайте паспрабуем паглядзець. Ну, на Берген гэта вось тая, адкуль мы прыйшлі. Ну, на вуліцу Берген, платформа 3. Ну, давайте сюды пойдзем. Сыкатна, але пойдзем. Ну, тут, дарэчы, нічога дрэннага пакуль што не чутна. А вось Берген-стрит бачу. Напойчык, дарэчы. Яго адразу скарыстаем, таму што нас сабака куснула за сраку. Праз тое, што тут у нас сабакі бегаюць, замест драбавіка лепш карыстацца вось гэтым мясам. І ўвогуле драбавік няхай ляжыць на больш цяжкія выпадкі, а зараз будзем карыстацца трубой. А навошта я гэтак зрабіў? Ці вы мне кажаце, што трэба пешшу ісці да хаты? Бо мне гэта штось не падабаецца. Ну, давайте паспрабуем прайсці. Тоннель. Эу. А дзе мы захоўваліся? Вітанкі, малаточак. Вітанкі і дзякую. Дзякую за рэйд. Мы тут робім усялякае жудаснае. Спрабуем выжыць у метро. Таямнічы часопіс выглядае як кавалак лэна. Душы тых, хто памёр самагубствам. А, гэта нам распавядаюць аб тым, што мясцовы самагубца, ён усё яшчэ побач тутака ёсць. Магчыма.
Карацей, гэтае метро нас так проста не адпусціць. Адчуваю. Гэта вось платформа 4. Мы толькі што былі з іншага боку на платформе 3. Ля, капцы, капцы, капцы. Бяжым, бяжым. Хух. З гэткім нязручным кіраваннем можна было атрымаць нашмат менш прыятны эксперыенс. Бо тут зараз праедзе цягнік. Нас прывід, як мы маглі заўважыць, пхнуў у спіну, і мы паляцелі на чыгунку. Скатыняка. Больш так не рабі. Але мы знайшлі... Ну, прыкладна так, Рэга. Але, дзякуючы гэтай платформе, мы знайшлі 2 дадатковыя аптэчкі. Гэта файненька. Але мясцовы прывід вырадак. Так, дзе мы? Зараз будзем чапаць усе дзверы. Зламаныя, не зламаныя. Зламаныя. Вітанкі, Нэрнрэм. Ну так, таму што 4-я частка, яна была больш эксперыментальнай, і у той жа час у яе ўклалі значна менш грошай. Ну і плюс яе партавалі на кампухтар хужэй, чым гэтую. Так, зараз нам трэба будзе прабегчы міма сабакаў. Ідзі ў сраку, сабака. Бяжым, бяжым, бяжым. Не ўпэўнены, што мы слушна бяжым. Ага, мы не слушна бяжым. Ухіляемся ад сабакаў. Вось нам вось сюды. Ух. І бярэм арэхакол. Зноў ж такі, для тых, хто толькі падышоў, нагадаю, што гэта ўжо другі арэхакол у гульні. Другі раз наша дзяўчынка вырашае праблему з дапамогай арэхаколу. І ўвогуле шмат якія дзявочыя праблемы можна вырашыць з дапамогай арэхаколу. Оп, у цемры, максімальна нязручна, бяжым, бяжым, бяжым. Упёрліся ў слуп. О, сходы. Ну так. Арэхакол, секера, баўтарэз. Шмат рэчаў ёсць, якія трэба заўсёды маць у кішэнькі. Так, мы зноўку патрапілі на да халеры брудную платформу. Ля, які гук. Я сёння дадаў гук у гульні і спадзяюся, вы чуеце ўсё тое, што чую я.
Так. І зараз нас сустрахае новы ворог. А куды нам далей бегчы, дарэчы? Я ўжо не памятаю, куды нам далей бегчы. А, нам трэба бегчы наўпрост. Ідзі ў сраку. Новы здаравенны вораг. Тупая халера. Ух. Страшно, шо пипец. І мы потрапілі ў пераход між Купалаўскай і Кастрычніцкай. Дзякую, Орл. Пасля гэткай гульні насамрэч адпачываць, спаць — гэта такі кайф. Вось паходзіш па метро, прыйдзеш да хаты і такі: ах, файна. Так, зачыненая дверка. Ну, дарэчы, так, у цемры кватэры перыядычна тыгадыкаюсь некаторыя. Гэта можа быць даже нават крыху страшна. Так, мы выйшлі на платформу 3. А, так можна зайсці на платформу 4, а на гэты кавалачак платформы 4 мы не зазіралі. Трэба даследаваць. Не, да пабачэння. Перш чым даследаваць гэткае, я б хацеў захавацца. Таму што вось мы зараз ля захоўвання далёка. Я нават не ведаю, што рабіць. Карацей, калі мы зараз яшчэ раз памрэм, то я буду рухацца максімальна павольна. Що тут бэмкае? Мне страшно. Хейзел-стрит. Гэта з таго боку мусіць. Нельга паглядзець, халера. Нязручная камера. Иди. Ля, якія тут псы нязручныя, это капец. Яны не спыняюцца ввогуле. Так, тут пёс адзін. Магчыма, мы здолеем яго забіць. Ауч. А, ён не адзін, іх тут 3. Шановное господарство, идите в сраку. Хейзел, а я не упэўнены. Калі так, то гэта яшчэ адна адсылка да арэшкаў. Вось мы з іншага боку цяпер. Дзесьці там бегаюць гэтыя сабакі, скатынякі. А, глядзіце, у мінулы раз я сюды не патрапіў.
цікава. Ну, все больше и больше упэўніваемся, што арэхі гэта свядомы выбар распрацоўшчыкаў. Там у нас ёсць дзверка нейкая. А! Собаки! Ну не! Ух! Ух! Это было страшно. І гэтыя скацідынякі там працягваюць рыкаць. І тут яшчэ ты гэтакая скрымер. Так. Нам трэба мусіць трошки далей. На Берген-стрит. Ага. Собаки. А где уваход? А, нам сюды бяжым сюды. Хух. Мабыць, ось сюды. Так, там зачынена. А тут можна пройсці. Вось, мы сюды тыркаліся. О, дарэчы, напойчык. Калі ласачка, напойчык мне. Хух, пробегли метро. Жудаснае, шо піпец метро. Можна мне захоўванне? А, о. Ёсць захоўванне. Фух. Жудасны ліфт быў у малаточка. Пачакайце, ён ж дапраходзіў гэтую гульню, дзе трэба шпуляць як з этой самай, як са стрэльбы з мяча. Ці я пераблытаў штосьці. Так. Дзе мы зараз? Гэтай мапы у нас няма. Гопнікі. Гопнікі тут такая найменшая праблема. Я кажу... Гэта трошки не гопнікі. Хэпхампер. Профессиональный стример может сгубиться у тым ліку у прамым цягніку. Гэта просто, ну, ведаеш, калі чалавек цяміць, то ён зможа. Дарэчы, звяртаю вашу увагу, што мы прайшліся па крыві, і за намі застаюцца сляды крывавыя. Оп. Технологии холера 2003 году. Дякую за водичку. А, еще у другой были? Ух. Гэты вагон мне падабаецца менш. Вы чуеце? Хтосьці шапоча.
Слушна, як же прыгожа выглядае гульня. Ля, буйны нейкі. Можна наперад, калі ласка? О, ось так. Дякую, Хізер. На табе па гарбу. Звычайны цягнічок чырвонай лініі у ранку панядзелка. А, набойчыкі. А гэта што? Нейкая не дужа цікавая рэч. І зноўку няма святла. Шо нас там чакае? Ну, ведаеце, з улікам таго, як мне падабаецца чыгунка, вось гэтая лакацыя мне такі кайф. То бок я літаральна сеў бы тут і ехаў. Калі б ракурс дазваляў, я б сеў на лавачку і ехалі б бясконца. А наперадзе нас зноўку чакае гэтая халера. Хух. О, дзякую. Паварушым руками. О! Я сёння добра варушыў руками, таму што гатаваў шмат, у тым ліку цеста месіў. Таму запясці мае больш-менш у добрым стане. Ну так. Здаровыя рукі, больш пашкоджанняў пачварам. Вось гэтую халеру, ну ніяк абысці нельга будзе зараз. Трэба яе забіваць. Добрага ранку! Эть, не бяжым. Халера, а шо рабіць? А як бегчы? Ауч! Захоўвання не было? Дзе мы? Мы павалены, і я ні халеры не бачу. О! О! Ну, па-першае, гэта прыгожа. Я літаральна хачу сабе гэткі скринсейвер. Па-другое, звяртаю вашу увагу, што вагоны, праз якія мы ўжо прайшлі, знікаюць. Але ну вы паглядзіце, якая прыгажосць. Ці можна паглядзець? О, можна нават паглядзець. Ля, капцы. Ну так, гэта літаральна гіф-шпалеры. Кайфы. Зараз мы што зробім? Мы паспрабуем пахіліцца. Нас аптэчак больш-менш хапае.
развернемся и паспрабуем все ж таки забить того скотыняку. Ён вярнуўся на сваё месца. Але ж як яго абысці? А калі так? О, прайшлі. Ух! Атрымалася. Хе-хе-хе. Ідзі ў сраку. Так. Працягваем наше падарожжа. Цёмны вагон. І мы кудысьці прыйшлі. Ну, відавочна, да хаты мы не даехалі. Халера. Кантралёр, вось кантралёра мы толькі што прайшлі. Кантралёр быў і скончыўся. Выявілася, што знікалі не толькі тыя вагоны, праз якія мы прайшлі, а яшчэ і знік вагон пярэдні. То бок вагон з машыністам. Вау, які ракурс прыгожы, але піпец які нязручны. І нас кудысьці прапусцілі. А мы яшчэ тут не ўсё паглядзелі. Я кажу, незручны ракурс. Калі ласка, можна так не рабіць? Мне ж страшна. О, захоўванне. Ну так, то добрые кантралёры. Платформа невядомая станцыя. То есть мало таго, што мы спыніліся на паўшляху, дык яшчэ невядома дзе. І надпісаў ніякіх няма. Ну, давайте пойдзем кудысьці невядома куды. Цішыня такая, шо піпец. Цяпер мы не проста ў метро ноччу, калі нікога няма, мы ў метро ноччу на закінутай станцыі. Я да хаты. Давайте памацаем, там ёсць дзверы яшчэ. Ну, але у нас тут захоўванне было непадалёк, таму можна больш-менш смела ісці наперад. Всё адно ссыкатна, але... Да пабачэння. Спачатку праваруч. Тут нічога цікава, здаецца, няма. Дзверы зачыненыя. І тут, дарэчы, жэўжыкі з бензапіламі. Няўтульна. Закрыта. Там была дзвер. Я памятаю. Жэўжык з бензапілой мяне пашкодзіў. Ух. О,
часы нейкія. Пахіліліся. Там у нас вораг. Але ён пакуль што адзін, таму можна яго асцярожненька забіць. Ну, так. У рэмейку я памятаю толькі адзін момант, калі ось сапраўды просто да халеры ворагаў, і я просто прабег. Гэта было на шляху да першых апартаментаў, там яшчэ пачаўся раптоўны вецер, усё гэткае. Так бы мовіць, былі намёкі на тое, што не трэба тут вытрачаць час, а просто бяжы. А куды мы ідзем? Ауч. Няма мапы. Няма халера мапы. У адсотках праходжання мы ідзе. Ну, глядзі. У нас быў гандлёвы цэнтр, зараз метро, потым будуць апартаменты. З апартаментаў мы поедем у Silent Hill, і там 3 вялікія лакацыі. Я б сказаў, пра адсоткаў 15 пройдзена. Але то цяжка сказаць. Дзе ты там шлёпаеш? Які ж ты жудасны, шо капец. 2 нагі і анус. Шо гэта за пачвары гэткія? Ну так. Гэта таму гэта і survival horror. Ні халеры, ні іранічны. Без спойлераў, Орел. Гэта адзін з найбольш цікавых дыялогаў у гульні. А, мы тут былі. Мы пайшлі ў той бок, а нам, мусіць, трэба сюды. Там іх больш. Якія ж няўтульныя танэлі. Ну, хадзі да мяне, нагаты анус. Ауч, боляча. Чырвонакніжныя звяры, ага. Чацвёртай часткі ў мне пакуль што няма. Таму што 4-я частка прадаецца толькі у гэтым самым. Халера, забыўся назву. Ну, карацей, у краме, у якой я яшчэ не зарэгістраваны. А ў Стыме ёсць Homecoming, здаецца. Усе не ўпэўнены, што ў Стыме ёсць. О, які утульны пакойчык. Глядзіце, што мы атрымліваем, дарэчы, замест нашай трубы сталёвай мы атрымліваем Маргенштерн.
Не, я, здаецца, бачыў, штосьці было. І, дарэчы, на гэты конт былі здзейкі, маўляў, з тым прапануе: купляйце калекцыю ўсіх Silent Hill'аў, тыпу бандл, а гэты бандл 2 гульні. Новая і вось той Homecoming. Так, давайте возьмем Моргенштерн. З ім дакладна будзе спакайней. Вельмі цяжкая, але моцная. Аптэчка. Нічога карыснага няма. Нічога. Ля, нешта тупае. А, гэта буйныя жэўжыкі. Ну, ідзі сюды. Ідзі сюды. Еў. Яшчэ камера разварочваецца. Ну, страшна ж. Камера. О. Ідзі сюды. Ауч, як яна замахваецца. Цяжка ім. А ён яшчэ адскоквае. На табе па галаве. Але ж турбою больш. Лепш атрымліваецца. Не, возьмем трубу. Гэтая халера для пэўных асаблівых выпадкаў будзе. Ой, паназбіраліся. Так, бяжым. Ну что за ракурс? Фух. Ну так, выглядае так. Дарэчы, вось у гэтай гульні моцна далі жартаў. Пры паўторным праходжанні тутака будзе просто да халеру ўсяго. Напрыклад, лазерны меч, меч феечкі, вінкс, я не ведаю. Не меч, а гэта палачка. То бок было да халеры жартаў яшчэ ў другой частцы, а ў трэцяй іх нейкая проста лютая колькасць. Иди в сраку. Героиня насамрэч сур'ёзная. Просто яна падлетак і перыядычна можа і паржэкаць. Ой. Ля, капцы, колькі іх тутака. Ауч. Дзе тая дзвер, халера? Божачкі, калі скончацца гэтыя мапы, дагэтуль няма. Толькі адна канцоўка пры першым праходжанні, гэта добра. О. Таму што здаецца, гэта яшчэ адна рэч, за якую у вачах плыве, дарэчы, за якую лаялі, магчыма, Homecoming.
што там можна атрымаць жартоўную канцоўку адразу пры першым праходжанні. Першае праходжанне мусіць быць сканцэнтраваным. Распавядаць асноўную гісторыю, а ўжо потым можна шукаць нейкія сакрэты. Бляха, страшна. Ну у гэтым сэнсе так. Ну просто другая частка гэта герметычная гісторыя вось менавіта пра Джеймса і пра яго жыццё. Так, тут нічога няма. А гісторыя Хізер гэта гісторыя не толькі Хізер. Гэта гісторыя ўсяго Silent Hill. То бок гэта больш сур'ёзны канон і варыяцыя канцоўкі, менш прасторы для манёвру. Бляха, што там робіцца? Страшна ж. Адкуль гэта? Некая маленькая дверь. Фух. Кудысьці прайшлі. Так, што вы там понапісалі? На ремастер калісьці будзе. Хутчэй за ўсё файныя Bloober Team ремейкнуць що найменш першыя 3. Так, мы прыйшлі да нейкай загадкі, дарэчы. Што гэта за машына? Выглядае так, што працаваць яна больш не будзе. Ну, гэта мы яшчэ паспрачаемся, шаноўная пані. Нічога не адбылося, таму што нам трэба заліць паліва. І паліва нам трэба заліць, каб прайсці далей. Ага. Каб адпампаваць ваду. Вось што трэба зрабіць. А можна мне мапу, каб больш упэўнена сябе адчуваць? Так, там, здаецца, быў адзін вораг. Калі ён там тупае адзін, то мы яго зараз заб'ем. Але ж ён нейкі люты, як яго матыляе непрыемна. А ён пайшоў сабе карацей. І мы пойдзем сабе. Нам трэба знайсці паліва. Пакойчык. Утульненькі маленькі пакойчык. Набойчыкі, набойчыкі. Што гэта за машына? Яна ні халеры не працуе. Ты яшчэ, Хізер, не ведаеш, што ў гэткіх скрынях хорары будучага будуць хавацца. Гульцы ў хорары будучага.
Подземный пераход. Ну вось гэта літаральна асноўнае месца жыхарства гульцоў у Outlast. Вітанкі мега па-азерскі. Карацей, вось тут у нас ёсць бочка, але нам трэба знайсці што-небудзь, куды можна наліць. Ну яшчэ ДБД, так. Эу, які ты жудасны. Вітаю тебе, Анус. Ах, тут два. Бляха-мух. Другі не заўважыў, пашчасціла. Ля, страшно. Ля. Так, тут дакладна не трэ губляць шмат часу. Вау! Нам трэба знайсці што-небудзь, якую-небудзь каністру. Нічога ў цемры не бачна і равуць бензапілы. Слухайте, ну пипец незручно. Магчыма, нам ўсё ж таки варта тут так ўсіх пазабіваць. Ля, що тут робиться? Ауч. Ауч, боляче. Ты сдохнешь, тебе. Сдохли мы. О, тяжко, тяжко. Ну, але мы толькі захаваліся, таму ўсё больш-менш нармалёва. У нас вось стаіць бочка. Ну, чакаю твой пераклад дакладна. З кожным часам усё больш і больш. Ага. Ёсць імавернасць, што нам не сюды ўвогуле. Без мапы насамрэч максімальна нязручна.
Я успомніў адзін прышпіл з гэтым палівам. Нам насамрэч трэба не вядро нейкае, а бутэлька. Бляха, страшна, не крычы гэта, калі ласачка. Ось зараз мы згубімся, і гэта будуць капцы. Доўгі калідор. Я памятаю, што там у нас трошки раней былі бутэлькі з-пад віна. Але не тутака дакладна. Ідзі ў сраку, шмыга маленькая. Здаецца, дзесьці тутака. А, не тутака. Але тутака мы пропустили набойчыкі. Не дарма зазірнулі. Во! Ля, капцы, гэта ж капец! Імавернасць гэта, Хамфер, амаль што 100%. Я ж кажу, гэта старая гульня. І яна ўвогуле не тое, каб шкадуе гульцоў. Ты штосьці прапусціў? Кудысьці не клацнуў? Штосьці не заўважыў? Ну ідзі ў сраку. Ля, шо робіцца? Ай, не дуры галаву. Маў на ўвазе набойчыкі. Ну і плюс бываюць кулявыя набоі. Ты за каго мяне трымаеш? Я ведаю, што бываюць кулявыя набойчыкі. Так, нам сюды, здаецца. А, ў гэтым сэнсе, ну так. Вау. Ауч, ну не халеры сабе. Падымайся, калі ласачка. Так, нас прымусілі. Ауч! Як жа боляча. Фух. У нас ёсць куды наліць. А, выбачаюся. Так. Зараз захаваемся. Зараз паглядзім, колькі у нас там ХП засталося. ХП, дарэчы, чырвонае. То бок гэтыя вырадкі мяне дужа боляча таго самага. Ля, тут яшчэ і маленькія ходзяць. Ух, ухіліліся. Ух, блин. Напружана. У гэтым месцы не то, каб дужа страшна, больш напружана. Ля, якія гукі.
Паглядзім, що тут у нас цяпер. Ну, пошли. Ой, як все чавкае. Хлюпае. А, сюды сышла вода. Окей. О, боже, боже, якая жудасць. Мясціны, куды мы ідзем, усё больш і больш закінутыя. Бацька, які забараніў нам размаўляць з незнаёмцамі, забыўся забараніць нам соўкацца па вось гэткіх месцах. Ну так. З іншага боку, тут заўжды трэба бегаць. А калі ты кульгаеш... Ой-ой-ой. Пачакайце. Я просто памятаю, што у каналізацыі былі праблемы з нейкай пачварай у вадзе. А я мушу звернуць вашу увагу, што мы з метро па падземных тоннелях выйшлі ў каналізацыю. І глядзіце ж, якая халера. У першым Silent Hill каналізацыя была, і яна была ледзьве не самай жудаснай увогуле. У другім Silent Hill, у другой гульні каналізацыі не было увогуле. А ў трэцім яна вярнулась. Ля, капцы, паглядзіце вы на яе. Вось гэта абавязкова было. У цябе сапожкі файныя, але я не ўпэўнены, што ў іх варта брадзіць по воде. Вітанкі, жэўжык. Бляха, якая жудасць. Я ўсё яшчэ не ведаю, куды я іду. Потому что у меня нема мапы. И мы плёхаем по воде, нібыта досведчаныя рыбаловы. О, кудысьці прыйшлі. У нейкае непрыемнае месца. Я чую ворагаў. Их там щонайменш двое. Ты холера, анус. Да подыхай уже. Ауч. Еу. А навошта ты б'еш мёртвага? Бей живого. Божухна, вы поглядите на их. Якое мерзотце. Катэгарычна не ведаю, куды я іду, але кудысьці іду.
О, а тут мне падабаецца. Тут есть захоўванне. Аптэчка. І, дарэчы, не толькі. Зараз яшчэ штосьці чытаць будзем мусіць. Так, глядзім, куды варушыць галавою нашая... Ага, нейкія паперкі. 2 чалавекі, Хасе і Джиммі, памерлі. Гэта здарылася падчас працы. Небяспечна, не падыходзьце. Раней гэта было прымацавана на дзвярах. Ну, але мы пойдзем. Нейкі запыс прачытаць не магу. Мы пойдзем, спачатку трошки пастаім, пабаімся, але потым пойдзем. А, вось, гэтая халера. А, мы ж захаваліся толькі што. Можам паглядзець, што адбудзецца. Тентаклі ў каналізацыі гэта максімальна непрыемна. Не, калі будуць працягваць рабіць рэмейкі, то відавочна яны будуць рабіць пачынаючы з першага. Таму што гісторыя першая і трэцяя звязаныя. І лагічна спачатку перш, потым трэці. А потым, магчыма, дойдуць рукі да чацвёртай, так? Зараз мы будзем шукаць штосьці, чым можна гэтую пачвару забіць. Потому што нам, відавочна, трэба прайсці неяк вось далей. Дзе ж я прапусціў тую мапу? Дзесьці на пачатку, відавочна. О, нейкі пад'ём, не халеры сабе. А, магчыма, мы адсюль прыйшлі. А можа і не. А, так, мы адсюль прыйшлі. Мы зрабілі поўны круг і прыйшлі туды, адкуль прыйшлі. Ну так, так. Некаторыя гульні маюць тэхнічныя траблы і проста састарэлі. Няўдала. І гэткім гульням дакладна 3 рэмейкі. Ідзі сюды. Які ж я жудасны. На табе. Па рэбрам. Зараз пойдзем у гэты бок, сюды мы яшчэ не хадзілі. Не трэба, калі ласачка, гэткага. Мне страшна. Вось дзвер, якую мы не зазіралі.
Ну, я б не сказаў. Трэцяя і чацвёртая моцна адрозніваюцца. Ну, здаецца, нават ува ўсім. Я не магу казаць упэўнена, але на мае вочы там нават рухавікі розныя. Але найбольш састарэла, вядома, менавіта. Чакайце, вось адсюль мы прыйшлі, а там, мусіць, быў пераход у нейкую іншую мясціну. Магчыма. Так, вось адсюль мы прыйшлі. Адпаведна, там нейкі іншы масток быў. Халера. Зараз мы пройдзем яшчэ леваруч, дойдзем до конца і потым пабяжым праваруч. Ага, вось. В такім выпадку паглядзім, што там. Цяпер, калі гэтая пачвара мёртвая, то будзе прасцей, тому што тут больш спакойна. Во. Гэты масток у нас недаследаваны. І гэтыя складанасці, шаноўнае гаспадарства, выключна праз тое, што я на пачатку лакацыі згубіў мапу. Дарэчы, глядзіце, што ў нас тут ёсць. У нас тут ёсць сушылка. Насамрэч, гэта фен, тым не менш. Ампула. Тут нічога цікавага няма. Тут, здаецца, таксама больш нічога няма. Што можна ўкінуць у ваду, каб пайшоў ток? Што-небудзь накшталт фена ці тостера. І вось гэтую халеру мы зараз і будзем выкарыстоўваць. Мёртвыя жаўжыкі, вітаю. Куды тут ісці? Я ўжо забыўся. Так. У нас тут ёсць нават розетка. Ну, выбачайце. Мой кампухтар не такі моцны, каб можна было сапраўдныя 2К запускаць. Всё. Тентакля дохлая. Можна ісці спакойна наперад. Тут можна штосьці памацаць? Шо гэта за клапан? Давай пакруцім. Дарэчы, на дзверы было написано «Экзит». Вось. Экзит. І мы накіроўваемся кудысьці ў бок экзіту. Скрыні і бонды. Там, здаецца, Эрла здзіўляла слова бонды. Я табе больш скажу, тут яшчэ ёсць слова... Ой, халера. Слово фрыдж.
Капцы, нічога больш нязручнага, чым гэтыя жэўжыкі, тут і быць не можа. Асцярожна бяжым, кудысьці. Забеглі. Хух. А куды мы цяпер ідзем? Нешта мне не падабаецца гэты гук. Так, гэта названа не ў гонар Джеймса Бонда. Капцы, ўсё іржавае. І дужа жудасныя гукі. Гукі ось тут така проста шыкоўная. Акіра Ямаока, боженька. Жалезныя вароты не даюць прайсці. Ідзем наверх. Тыгадык, тыгадык. І дзе мы? Ля, дзе мы? Ну, калі б я згубіўся ось настолькі, я б ужо нават моцна панікаваў бы, калі шчыра. Таму што, ну, гэта ж капцы. Я нават не усведамляю, ось гэта што, гэта ўжо будынак? Ці мы ўсё яшчэ пад зямляй? Ну, расце трава, то бок хутчэй за ўсё гэта ўжо будынак нейкі. Хутчэй за ўсё мы прыйшлі да апартаментаў. О, дзвер. А што ў нас наперадзе? Захоўванне. Калі б я не павярнуў камеру, націснуўшы на таб, я б нават не заўважыў, што і тут ёсць захоўванне. Вы разумееце, якая бязлітасная гэта гульня? Гэта ж капец. Як нас распэсцілі сучасныя гульні. Як люта яно было у мінулым. І так мы патрапілі на новую лакацыю. Мы патрапілі ў будыначак. Апартаменты, якія, здаецца, закрытыя на перабудоўку ці неяк. Так. Нібыта лепш, чым каналізацыя, але вы, ну, паслухайце, як яна гучыць. Я нават проста уявіць сабе не магу, што тут можа нас чакаць штосьці добрае. Капцы. Там нічога цікавага нібыта. Абавязкова глядзім ва ўсе бакі. Зараз нават вернемся ў папярэдні калідорчык, таму што нам жыццёва важна гэтым разам не прапусціць мапу. Калі ласка, без мапы да халеры нязручна. Шукаем мапу. Мы каналізацыю прайшлі, гэта было жудасна. Яно таго дакладна не варта.
туды мы зазіралі, ідзем на другі паверх. Шо? І гукі жудасныя, ні халеры не бачна. І дзверы зачыненыя, таму што гэта Silent Hill, і абсалютная большасць дзвярэй зачыненая. Трэці паверх. Вось навошта мне паказваць. Столь на трэцім паверсе разбурылася. У мэтах бяспекі ўваход забаронены. Якая у багну бяспека? Тут так ўсё выглядае як літаральна супрацьлегласць бяспецы. І на чацвёртым таксама. О, нарэшце кудысьці прайшлі. Электрычнасці ўсё яшчэ няма. Слоік з фарбай. Гэта нам не патрэбна. З чым я не згодны. Мы зайшлі ў туалет і пачулі, як паверхам вышэй хтосьці тупае. І знікла святло. А яго і не было. І музыка скончылася. Не трэба мне паказваць нашу файную Хізер. Я ведаю, што яна прыгожая і ладная дзеўчына, але я хачу бачыць, што адбываецца наперадзе. Суседзі, ага. Тьфу, ну вядома, мы зараз туды будзем скокаць. Сама пакуль што не скокай, калі ласачка, там вось яшчэ я бачу напойчык стаіць. І тут, калі не памыляюся, яшчэ можна разбурыць нейкую сцяну. Зараз мы будзем бэмкаць па ім. Ну, не гэтую, відавочна. Ці гэта будзе... А, во, вось тут, так, здаецца. Што мы тут бачым? Мы бачым, што ў сцяне хтосьці жыве. Вітанкі. Гэтая гульня, яна блізкая, насамрэч, да Dark Souls'аў. Так, давайте яшчэ паглядзім. Можа, тут што ёсць. Няма?
Тут так нават ёсць зброя з Dark Souls. Вось у нас ёсць дзе там яно. Во, Моргенштерн. Ну, як табе Берлінер пункт меню экзітаваць? То бок звяртай вашу увагу, што яно змянілася. І яшчэ дзесьці паўгадзінкі таму мы перавяралі, быў проста экзіт. А зараз у нас ёсць магчымасць экзітаваць. Хух. Беларусізатар 2010 году. То бок ён аўтарскі, пірацкі, на сваёй хвалі. Экзітаваць гэта, я ўпэўнены, што гэта жарт. Экзітаваць. Але вось халадзільнік на фрыдж быў зменены абсалютна свядома. Мы кудысьці зваліліся. І нічога добрага з гэтага відавочна не будзе. Шо гэта за музыка, божачкі? Дарэчы, нам трэба зазірнуць сюды і як нам насадзіць во глушитель. Зніжаецца моц, але хавае ад пачвара. З іншага боку, калі мы шпуляем у пачвару, шмаляем, то яна ўжо звычайна нас бачыць. Таму не будзем губляць моц. Няхай ён проста ляжыць у інвентары. Так, замок зламаны. Захоўваліся мы ўжо даволі даўно. Непрыемна. Ну тут гарыць лямпачка. Шо нам трэба зрабіць? Я трохі спужаны, таму не надта добра цямлю. Сюды прайсці нельга. Трэба экзітаваць. Насамрэч добрая парада. А, нам сюды мусіць трэба. Ой-ой-ой-ой-ой. Што можа быць хужэй, я нават не ведаю. А, нам вось сюды, сюды, ось сюды. Мы патрапілі ў суседні будынак. Стройка засталася пазаду, і мы цяпер дзесьці ў офісах. Так, ці ёсць тут што цікавае? Не, здаецца, няма. Лякапцы.
А я нагадаю, што сюжэт у тым, што мы ідзем да хаты. Мы ідзем да хаты з гандлёвага цэнтру, праз метро, праз каналізацыю, і зараз мы знаходзімся ў нейкіх офісах. Я б гэта ўжо назваў, што мы заблукалі, калі шчыра. Гэта ўжо тая стадыя, калі гэта відавочна бяда нейкая. І ў нас усё яшчэ няма мап. А уяўляеш, што было б, калі б таксі таксама прыехала трошкі не зусім нармалёвае. Собака. Ауч, собака. Так, рэтрыт, рэтрыт. Не трэба мне чытаць назву, рэтрыт. Ой. Гэтыя скатынякі зрабіліся яшчэ больш небяспечнымі. Яны цяпер хапаюць нас за сраку і адразу бягуць. Гэта значыць што? Гэта значыць, мы не будзем з імі неяк цацкацца, мы будзем у іх шмаляць. Ну і яшчэ пройдзем па калідорчыку на той выпадак, калі там штосьці яшчэ будзе. Напрыклад, мапа. Мапа гэтага месца нам дакладна спатрэбіцца. Лякапцы. Звычайны манекен з галавою. Гэта проста манекен. А ўсе іншыя манекены без галавы. Паглядзім, што тут така. Там штосьці здарылася. Набойчыкі бярэм. І ідзем глядзець. Да пабачэння. Ну так. Не, гульня робіць файную атмасферу не толькі нязручным кіраваннем, але гэтае кіраванне яно дае рады. Іх тут дзве, халера. Ты здохнеш ужо ці не? Пусти! Давай! Я ж цябе збіў. Так, здаецца, адбіліся. Сапраўды ёсць жа мяса. Мяса. Эх. Я пра яго забываюся. Як ім карыстацца? То бок ты яго кладзеш на зямлю? І што? Яны не чапаюць мяне і грызуць мяса?
Ну, паспрабуем тады. Ёсць экзіт, але мы пакуль даследуем яшчэ гэты паверх. Добра, наш берлінер. Ліфт не працуе. Дзякую. З велічэзным задавальненнем пасплю. А гэта, дарэчы, студыя танцу. Ну, ведаеце, калі шчыра, я ўжо згубіўся. У нас няма мапы. Няма ж? Няма. Ой-ой-ой, велічэзны дзякуй, гульня. З аднаго боку, цяпер усё стала нашмат прасцей, з іншага, цяпер мы ведаем, што тут мы надоўга. Вітанкі врыск. Хтосьці пайшоў спаць, хтосьці толькі прыйшоў, а мы правялі ў гульні 3 гадзіны 4 хвіліны. Яшчэ фактычна толькі пачатак. Мы яшчэ нават не дайшлі да хаты. Мы проста збеглі з таго гандлёвага цэнтру і зараз ідзем да хаты. Яна адчынена ненадоўга, заржавела. Запамятаем. Ага, шуфлятка. Ля, колькі дзвярэй я яшчэ не памацаў у гэтым калідорчыку. Але ўсё стала нашмат прасцей. Таму што ёсць мапа, і даследаваць усялякае цяпер больш-менш проста. Замкнёна. Не замкнёна. Здароўя там усім. Зараз такі час, што ўсе хварэюць. Тут нічога цікава. Сюды мы прайсці не можам, таму што стаяць халера табурэткі. Ну так. Гэта дзвер? Гэта, здаецца, дзвер. А, не дзвер. Ля, што там робіцца? Там не толькі сабакі, там яшчэ і вось гэты здаравенны жэўжык, якога мы, нагадаю, яшчэ ніводнага разу не забілі. Таму туды мы пойдзем трошкі пазней, пасля дадатковага захоўвання. Цырк нейкі, і пан Врыск яшчэ не ведае, наколькі ён правы. У нас наперадзе там будуць пэўныя лакацыі, так бы мовіць. О, у вас там яшчэ надвор'е файнае. Зайздрошчу. Гэтыя дзверы зачыненыя. Яшчэ трэба тыркнуцца ось туды. І ў элеватар. А, у экзіт. Мы яшчэ не спрабавалі экзіт. А у
экзит можно пройсці, і можна пройсці на 4-й паверх, а ніжэй мы можем спусціцца? Ну нібыта можем. Пожухна, гэта 4 паверхі. Хілтон цэнтр офісны. Калі у нас доступныя ўсе 4 паверхі, гэта ж да халеры месца. Тут такая ёсць, што цікавае? Не. Замкнёна. Файна. Гэта ўжо добра. А, і другі таксама зачынены. Окей. Тады мы вось былі на 3-м і ідзем на 4-й. А тут яшчэ і 5-й ёсць. 5-й ёсць, халера. І ў 5-й можна зайсці. Пятый і 6-й. Божухна, колькі тут месца! Ну вось уявіце, вы сярод начы ідзеце да хаты. І замест таго, каб ісці наўпрост да хаты, вы блукаеце. Дзякую. Гімнастика запасціў. Бляха, як же тут жудасна. А шо гэта за галерэя выдатных мастацтваў? Божухна. Шпацыруйце. Мы зайшлі ў галерэю выдатных мастацтваў. А, штосьці я памятаю. Полымя ўсё ачышчае. О, халера. Все, я згубіўся. Ага, мы прайшлі галерэю выдатных мастацтваў. І тут ёсць яшчэ некалькі дзвярэй. Вось гэта, напрыклад. Закрыта. Зачынена. Завалена. It's one budge. Адкрутка. Туды мы можам выйсці, але замест гэтага мы пойдзем. Іля, які ракурс. Максімальна кінематаграфічны, але гэткі напружваючы. І гэта пры тым, што ў гэтым калідорчыку у нас нічога больш няма. Все даследавалі. Не, яшчэ адна дзвер. Халера, вяртаемся, яшчэ адна дзвер. Пропускаць мясцовыя дзверы нельга, таму што вось разумееце, што калі б я не глянуў на мапу і не вярнуўся сюды, у мяне б не было, халера, катаны. Жось, цяпер у нас ёсць катана. Хоч нейкая карысць ад гэтай галерэі. Кароткая катана. Моцная, лёгкая.
Зараз выйдзем, напрыклад, ось сюды і паглядзім, як яна б'е. Оба! О! Дарэчы, другі удар у яе па гарызанталі, то бок па плошчы. Не, так калі гэта офісны цэнтр менавіта, і тут шмат хто працуе, то бок розныя усялякія не звязаныя між сабой аддзелы, то вядома, яны ўсе будуць зачыненыя. Вяртаемся. Мы пропустили одну дверь. Зачинено, окей. Можно идти далей. Зачинено. Не зачинено. И тут есть ворох. Ну иди сюда. Вось навошта, халера, ты павярнулася? Файна. Робіць сапраўды хутка. Ауч. І там яшчэ шлёпае. Зачынена. Это не дверь? Не дверь. Не потрапили. Ауч. Здаецца, Хэфайфер казаў, што ў гэтай гульні нельга не патрапіць. Але ж можна не патрапіць. І не проста пісталетам не патрапіць, а яшчэ і катанай, халера. Дзе мы ўвогуле? Ага. О! Холера. Дохни! Дохни, скотыняка! Встае! Не, ну агулам справядліва. Дзяўчына сапраўды прыгожая, але наша задача яе зберагчы. Дарэчы, а навошта я гэта жэўжыка забіў? То бок я, вядома, рады, што мы яго забілі. Гэта першы гэткі вораг, якога мы забілі. Але навошта? Это пусты пакойчык. І тут было максімальна цесна і нязручна зымбіцца. Так, зачинено.
Колькі ж тут дзвярэй. Сапраўдны офіс. Не Дандер Міфлін, але нешта дуже падобнае. Так. На штосьці глядзіць наша дамкрат. Файна. У гэткіх лакацыях нужна дужа пільна глядзець, ці паварочвае галаву нашай галоўнай гераіня, каб не прапусціць, напрыклад, дамкрат. Там ёсць выхад да элеватараў, адкуль мы прыйшлі. Я ўжо згубіўся. Ага. Вось там яшчэ дзве дзвяры. Спадзяюся, яны абедзве зачыненыя. Дзякуй небу. Вяртаемся ў галоўны калідор. Вядома, трэ тыркнуцца у туалеты. На ўсялякі выпадак. Таму што ў хорарах у туалетах робіцца штосьці цікавае заўжды. Бляха, мы прапусцілі одну дзвер. Гэта значыць, што мы нікуды не пойдзем. Вось гэтую. Всё? Пільна глядзім. Замалявана, замалявана. Замалявана. Элеватары памацаем і пойдзем у экзіт. Мы набралі ўсялякіх карысных рэчаў, у першую чаргу катану. І цяпер там ёсць у нас пэўны пакойчык, дзе бегаюць сабакі, і стаіць вось гэты пухленькі жэўжык. І цяпер мы дакладна ведаем, што гэтага жэўжыка мы зможам, калі што, адмудохаць. Шосты паверх. Зачынены. Хух. Такім чынам атрымліваецца, што у нас усяго толькі 3 паверхі. Я ведаю, што ёсць такая магчымасць, але відавочна, што ёй мала хто будзе карыстацца, таму што гэтая сістэма цікавая, але не той, каб надта зручная. Чацвёрты паверх. У сэнсе. У сэнсе нельга. Зачынена. Ну, усё ж прасцей атрымліваецца. Гэткім чынам у нас ёсць 2 паверхі. Гэта спрашчае нам задачу. Цяпер толькі трэба ўспомніць, дзе тыя жэўжыкі. Не тут такая. Это ліфт. Вось тут такая. І вось тут така зараз будзе да халеры бойка. Перад ёю трэба ісці захавацца. Тут така у нас захоўванне, так? Так. Колькі у нас ХП? А ХП, дарэчы, малавата будзе.
І дарэчы, тамака у нас наперадзе у гэтым пакойчыку будуць сабакі. Зараз я забягу ў пакойчык і паспрабую нарэшце скарыстацца мясам. Сыкатна, але пабеглі. Дзееш? Вось навошта ты на мяне кідаешся? Так. Мясо ігнаруецца. Мушу, так бы мовіць, адзначыць. Магчыма, трэба ісці з пакойчыку, каб яно спрацавала. Але я не ведаю, навошта гэта ўсё было. Ну, просто я ось зараз пабегаў па ўсёй плошчы гэта даволі буйнога пакойчыку і ну там нічога няма. Навошта мы бегалі? Ну, зараз я, вядома, паспрабую ўсіх забіць. Таўстун, хутчэй за ўсё, вярнуўся на месца. Ну, што ты робіш? Ну, вось навошта гэта было? Карацей, бярэм драбавік. І шмаляем. О! Халера! Гэта было трошки нечакана. Я думаў, ён пойдзе і засне. Так. Трошки няўдалае. Ауш, нам дали по спине, боляча. Ну, карацей, вось ён вярнуўся, тыпу. А колькі тут усяго сабакаў? 3? Ауч. Ой, прачнуўся. Не, гэта, вядома, мы будзем загружацца, калі я зразумею, а навошта мы ўвогуле сюды прыйшлі. Ну там ж няма нічога, акром 3 сабак, халера. І буйнога жэўжыка. Ці мы можам тут скарыстацца дамкратам, дарэчы? Нельга. Дамкрат, здаецца, выкарыстоўваецца на ліфце. Мы дарма страцілі да халеры рэсурсаў, таму запампуемся.
А навошта у нас пісталет? Шо? Пачакайце. У сэнсе, пачакайце. А, вось, я не тое запампаваў. Фух, я трошки спужаўся. Во, і катан на месцы, і дамкрат. На месцы дамкрат? Так, на месцы. А, у нас ёсць адкрутка. Адкрутка, можа адкрутка сюды трэба влезці. Зараз паспрабуем. Не, вось. О, трымалася. Вяроўку ўзялі. Мы ўзялі вяроўку, і у нас ёсць дамкрат. Гэта нам для чаго спатрэбіцца? Для таго, каб улезці у ліфт. Ніколі не рабіце гэтак у жыцці. Гэта да халеры небяспечна. Во, ось сюды нам трэба. Гэта, дарэчы, адзіны ліфт, да якога я не дабраўся памацаць. То бок я ва ўсе ліфты тыркнуўся, і толькі ў гэтай не тыркнуўся. І гэта быў менавіта той, які нам трэба. Капцы? Як не любіць нас гэтая гульня. І куды мы зараз патрапім? Мы зараз на якім паверсе? На трэцім? Ну, полезли. Дзе мы? Мы патрапілі на другі паверх. Радыё маўчыць. Спадзяюся так. О, дарэчы. Зараз мы патрапілі на новы паверх. Захаваліся. І, як на мяне, гэта выдатная магчымасць скончыць на сёння. Што мы за сёння прайшлі? Мы прайшлі метро, падземныя тоннелі, каналізацыю, будуючыся будыначак, і патрапілі ў офісы. І даследавалі цалкам 2 паверхі. Гэта выдатнае дасягненне, як на мяне. А зараз мы зробім ось так. І зараз мы пад прыгожую музыку з меню Silent Hill'а пойдзем да кагосьці рэйдам. Да павачэння врыск. О, сёння мы пойдзем да Локі. Локі зараз стрыміць Вікторыю 3. І да яго мы даўно не зазіралі. Велічэзны дзякуй усім, хто завітаў да мяне сёння. Працяг менавіта гэтага праходжання будзе відавочна на наступных выхадных. Я ў гульню гуляю па выхадных. А заўтра у нас будзе ці капчык у якую-небудзь больш-менш спакойную гульню, ці будзем маляваць. Усё, да сустрэчы, паляцелі.